Буль-буль-буль, буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль, буль-буль-буль-буль. Вітаю! Я Аня, генетик і настаўніца біялогіі і хіміі. Вітаю! А я Міша, і я даследую відэагульні і выкладаю геймдызайн ва ўніверсітэце. Ужо амаль год мы робім падкаст «Біябурбалка», у якім мы адказваем на пытанні слухачоў пра біялогію і запрашаем беларускіх навукоўцаў з усяго свету распавесці пра сваю працу. Менавіта. Ідэя гэтага падкаста з'явілася з нашых з Мішам сумесных размоў. Таму што выявілася, што біялагічныя пытанні цікавяць усіх і кожнага. І ўвесь час з'яўляюцца ў штодзённым жыцці. І разглядаць такія пытанні з пункту гледжання не толькі біёлагаў яшчэ больш цікава. Таксама, пакуль я працавала настаўніцай, я заўважыла, што цікаўных вучняў турбуюць і пытанні, якія палягаюць далёка за межамі школьнай праграмы ці там падрыхтоўкі да іспытаў, але далёка не заўсёды стае часу на іх адказваць. Так і з'явілася «Біябурбалка». Я падзялілася гэтай ідэяй з Мішам, і ён мяне падтрымаў. Дзякуй, Міша. Дзякуй табе, Аня, за цікавую ідэю. Гэты выпуск «Біябурбалкі» ўжо 20-ы. І на гэтай прыгожай лічбе мы скончваем наш першы сезон. Дзякуй вялікі ўсім, хто нас слухае, хто падпісаны на нас у Тэлеграм і Інстаграм, таму што гэта вельмі натхняе. Таксама вельмі натхняе, што кожны эксперт, біёлаг, да якога я звярталася з прапановай удзелу ў падкасце, заўсёды ўспрымаў гэта з вялікім энтузіязмам, падтрымкай, таму дзякуй вялікі і нашым гасцям. А менавіта Александру Дамінікану, клеткаваму біёлагу ў швейцарскай вышэйшай тэхнічнай школе Цюрыха у Швейцарыі. Славе Хаўратовіч, малекулярнаму біёлагу і біяінфарматыку у Венскім біяцэнтры у Аўстрыі. Дзмітрыю Лукашанцу, заолагу ў Клайпедскім універсітэце ў Літве. Насці Кузьмянковай, спадарні арнітолагу і вольнай птушцы, якая водзіць арніталагічныя экскурсіі па Тбілісі і адначасова вывучае птушак у Казахстане. Яне Карслян, радыяхіміку, якая зараз працуе ў Shine Technologies у Злучаных Штатах. І Марыі Сума, экалагіня, экспертцы школы экаідэі, Беларусь. А каб усім было зручна слухаць нашы размовы з экспертамі і іншыя выпускі, мы публікавалі падкаст на розных пляцоўках. Пачалі з самых папулярных пляцовак для падкастаў, такіх як Spotify, Apple падкасты, якія, дарэчы, былі самай папулярнай пляцоўкай па адсотку слухачоў. Выклалі таксама на інтэрнэт-архіў. Так, это быў наш такі спосаб абысці ўсе забароны, якія ўзнікаюць на шляху беларуса, які хоча паслухаць падкаст. Дарэчы, калі хто не ведае, інтэрнэт-архіў вельмі класны рэсурс. Там ёсць такая цікавая фіча, называецца Wayback Machine. Такая інтэрнэт-машына часу. Яны захоўваюць копіі розных сайтаў, і можна, напрыклад, паглядзець, як выглядалі папулярныя сайты некалькі год ці нават дзесяцігоддзяў таму. Ого! Там за розныя гады ёсць копіі архіўныя. Ці нават сайты, якіх зараз ужо больш не існуе. Вось, а вяртаючыся да пляцовак, у нас былі на пачатку яшчэ Google падкасты, якімі, дарэчы, я асабіста таксама карыстаўся. Пакуль Google не вырашыў, што больш ім не трэба тыя падкасты, і гэтая пляцоўка не перастала існаваць. Затое дадаўся Castbox, які падцягнуў наш падкаст сам, і мы вельмі здзівіліся і зарэгістравалі там свае правы на яго. А некаторыя пляцоўкі дадаліся па просьбах слухачоў. Так, мы з'явіліся на YouTube. Так. А яшчэ зусім нядаўна на стрымінгавым сервісе Deezer. Ці Deezer. Калі жадаеце, можам яшчэ куды-нибудь дадацца, пішыце. Так, але з-за таго, што мы паралельна існуем на ўсіх гэтых розных пляцоўках, нам пакуль складана вызначыць, якія з нашых выпускаў былі найбольш папулярныя ў слухачоў. Ну так, але вы можете даслаць нам свае меркаванні. Якія выпускі ці які выпуск вам спадабаўся больш за ўсё? Так. Давай пагаворым крыху пра геаграфію. Ну, давай. Не вельмі моцна я ў геаграфіі, але слухаюць нас, аказалася, не толькі з топ-3 краін, дзе зараз жывуць беларусы, Беларусь, Польша, Літва. Ага. Нас таксама слухаюць у Эстоніі, у ЗША, у Грузіі, у Германіі.
І яшчэ Швецыі, Брытаніі, Турцыі, Швейцарыі і нават Японіі, Аўстраліі і Паўднёвай Афрыцы. Для нас было вельмі цікава даведацца пра такую шырокую геаграфію папулярнасці нашага падкаста. А яшчэ цікавы факт пра нас, што першапачатковага матэрыяла, з якога мы наразаем тыя выпускі на 30-40 хвілін, мы нярэдка запісваем па 1,5-2 гадзіны. Так, это не самы вясёлы для Мішы факт, як для нашага гука-рэжысёра. Вось, але так, мы ўжо казалі, што далёка не ўсе цікавыя размовы і факты трапляюць у нашыя выпускі у выніку. Таму мы знайшлі выйсце рабіць па некалькі выпускаў, напрыклад, як з Настай Кузьмянковай. Ці вось адзін невялічкі кавалачак, які не патрапіў у выпуск з Марыі Сума, натхніў Мішу на стварэнне наступнага выпуску. Там мы дадалі гэты кавалачак, а яшчэ цэлы выпуск пра грынвошынг і відэагульні. Але ўсё роўна, канешне, такіх цікавых рэчаў, якія не трапляюць у выпускі, нашмат больш, чым мы можам падзяліцца. Тым не менш некаторымі ўсё ж такі сёння падзелімся. Напрыклад, пасля выпуску з Машай Сума пра пластык мы атрымалі такі каментар. У маім горадзе прыбіраюць кантэйнеры для пластыка. Цяпер мусім адмовіцца ад сартыроўкі смецця. Гэта напісала Вольга, і мы якраз пра гэта размаўлялі з Машай, але ў выпуск гэта не патрапіла. Таму давайце паслухаем гэта зараз. А адзінае, што, ведаеш, я ўспомніла такі прыклад. Мы жылі на ПВТ, і вось у нас у двары стаялі гэтыя асобныя сметнікі для пластыку, для шкла і для паперы, напэўна. І вось у пластык кідалі ўсё, што заўгодна, і шкло, адпаведна. І аргументавалі гэта тым, што самі бачылі, як мусаравоз потым выкідае ўсё ў адну машыну. Вось што б ты адказала на такое? Калі б ты мяне запытала гэта ў мінулым годзе, я бы табе сказала, што з гэтых розных кантэйнераў іх збіраюць разам і возяць на сартыроўку. На гэтых дасартыровачных станцыях людзі ўручную перабіраюць тое смецце і выбіраюць тое, што пайдзе на перапрацоўку. Але зараз вось апошнія навіны кастрычніка сказалі, што ў Беларусі будзе у нас двухкампанентная сістэма збору смецця. Будуць збіраць тое, што перапрацоўваюцца, тое, што не перапрацоўваецца. Па сутнасці так і было, але ж тое, што было ў розныя кантэйнеры, збіралася, яны сабіралі разам і вывозілі. Зараз гэта ўсё будзе збірацца ў адзін кантэйнер. І розныя журналісты мне пісалі, пыталіся, чаму так адбываецца, што зараз ўсё у нас ніколі не будзе асобнага збору смецця. Але ж на самай справе гэта толькі візуальна зрабілі тое ж самае, што было і дагэтуль. Але тут ёсць праблема ў тым, што для людзей гэта выглядае як яны намагаюцца, сартыруюць, а потым... Столькі гадоў вучылі людзей сартыраваць у 4 кантэйнеры, а зараз перавучваем ізноў на 2. І мне падаецца, людзей гэта можа дэматываваць, і яны наогул не будуць замарачвацца і нічога не будуць... Тыя, хто сартыравалі, яны працягнуць, я думаю. Тут яшчэ такое пытанне, ці там не змешваюць гэта з агульным смеццем, таму што асноўнае, што вось, прынамсі, адна машына праязджае і ўсё туды скідвае. Але я ў такіх выпадках казала, што, слухайце, у вас на сметніку ёсць нумары, тэлефануйце і пытайцеся. Вось, таму што казаць, я не буду гэта рабіць, таму што яно не працуе, і перакідваць адказнасць на некага, гэта не варыянт. Я люблю выраз, калі кажуць, калі ты хочаш нешта рабіць, ты шукаеш магчымасці, а калі ты не хочаш нешта рабіць, ты шукаеш апраўданне. Таму для мяне гэта было заўсёды пра тое, калі хочаш, ты заўсёды знойдзеш магчымасць. А з іншага боку, я таксама разумею гэтых людзей, якія на мусаравозах прыязджалі, збіралі, яны бачаць, што ў усіх кантэйнерах адно і тое ж. Тому што не ўсе людзі адказна сартыруюць. Але я жыла ў Мінску, я жыла ў такім раёне, дзе жывуць адныя бабулі,
На мой погляд, гэта самыя адказныя сартыроўшчыкі, таму што я бачыла, бабулі прыходзілі з рознымі пакетикамі ці з адным пакетикам і з яго выкладалі ў розныя кантэйнеры. Дзякуй яшчэ раз, Марыя, за ўдзел у выпуску. Так, дзякуй, што прыйшла. Думаем, не апошні раз. Так. А яшчэ, акрамя такіх практычных рэчаў, у нас былі і проста цікавыя гісторыі. Так. Напрыклад, калі ў нас была размова з біёлагам-палярнікам Дмітрыем Лукашанцам, ён распавядаў пра свой досвед у экспедыцыі на нарвежскую выспу Шпіцберген у Запаляр'і, дзе яны з навукоўцамі з розных краін жылі ў намётах. Вось якія былі самыя цікавыя выпадкі, якія былі ў гэтым намётавым лагеры, якім ты жыў? Вось я казаў пра надвор'е, але ўсё ж такі ёсць яшчэ адна такая з'ява, патэнцыяльна небяспечная з'ява, скажем так, у Арктыцы. І чым Арктыка адрозніваецца ад Антарктыкі, насамрэч. На Шпіцбергене жывуць белыя мядзведзі, і гэта праблема, таму што ўсё ж такі нейкія выпадкі такія трагічныя яны здараюцца час ад часу. Буйны драпежнік, там ён можа там важыць амаль да тонны, ну гэта вельмі сур'ёзна, так? Хаця, ведаючы нарвежскія законы, все гэта там, як там трэба ад іх абараняцца, невядома, што яшчэ горш, ці быць забітым мядзведзем, ці забіць мядзведзя, так, выпадкова. Таму што гэта будзе сапраўднае расследаванне. Ну і вось прыкол быў такі, што ў першую ж ноч да нас мядзведзь прыйшоў наш лагер. Мы зрабілі так званае б-роч, гэта такія дзяжурствы, калі мы там 1 ці 2 чалавека гадзіну ці 2 не спалі, калі ўсе спяць. По чарзе, усю ноч так мы і дзялілі, таму што, ну, гэта, насамрэч, гэта вельмі небяспечна, калі мядзведзь прыйдзе. Тут было больш за 15 чалавек, таму што разам з намі, з 6 навукоўцамі з Літвы, была таксама вялікая група з Польшчы. Вось нашых калег, якія нам дапамагаюць. Быў там такі вельмі выбітны такі выжывальшчык, які намеснік дырэктара польскага інстытута, Томаш Янкоўскі, сваёй жонкай і сваёй дачкой. Вось, ён быў адказны за бяспеку у нас у лагера. Вось, і там яго жонка, якая працуе ў Гданьскім універсітэце, яна прывяла туды 6 студэнтаў з польскіх студэнтаў, якія нам дапамагалі. У іх была практыка, нам былі дадатковыя рукі, так? Вось. Як гэта выглядала, то бок где-то 6 гадзін раніцы, вось мы ўсе пабудзіліся, таму што адзін з польскіх студэнтаў, ён зрабіў усё правільна, ён нас разбудзіў, ён не крычаў, там не махаў рукамі. Ён мядзведь казаў, так, вось, мядзведь, не памятаю па-польску, увага будзе, нешта накшталт гэтага, вось. Мы ўсе скокнулі, канешне. Ну, забягаючы наперад, усё абышлося добра, мядзведь прайшоў міма. Паказаўся, прайшоў, паглядзеў на нас, пайшоў далей. Мы гэта вельмі добра пабачылі, таму што гэта ж палярны дзень, так, гэта ўсё ж бачна. Трэба сказаць, што жылі мы ў 3 палатках. У адным палатке жылі літоўскія мужчыны, з якіх там этнічных літоўцаў было толькі 2, але ўсё ж такі, так. Другая была палатка больш вялікая, это была так званая польская палатка. І яшчэ была адна палатка, дзе жылі яшчэ наша дзяўчына з Літвы, вось наша супрацоўніца, і там нам дапамагала такая наша добра знаёмая жанчына з Бельгіі. Яна жыве ў Швецыі, але яна з Бельгіі. Маленькі такі намёцік у іх быў асобны. Так цікава было проста, што калі мы ускокнули, здаецца, што ускокнули ўсе, так? Ну, мядзведь гэта такая, ну, цікавасць і небяспека, так? Ось, на наступны дзень, калі мы так усе прачнуліся, трэба адрэфлексіраваць гэту сітуацыю. Усё ж такі наш гэта Томаш Янкоўскі сказаў, што так, усё гэта добра, канечне, у нас ёсць зброя, ёсць ружжа, ёсць сігнальныя пісталеты, але давайце ўсё-такі мы яшчэ зробім адзін раз, мы ўсе так патрэніруемся, як зараджаць, як там цэліцца, ўсё як рабіць. Вырашыў нам яшчэ раз паказаць, як гэта робіцца. Пачалі трэніравацца, паказаў нам яшчэ вось як заражаецца, вось, і мы бачым, што вось гэта наша Грэта, якая з літоўскага, з гэтага жаночага намёта, і вось гэта шведка-бельгійка, яны так не разумеюць, што адбываецца ўвогуле, што здарылася, што ночы было. І толькі потым мы зразумелі, што яны не ўскокнулі разам з намі. Чаму гэта так здарылася? Таму што, ну, польскі студэнт, ён трохі напалохаўся, зразумела, ён крычаў па-польску. Мы ў сваім літоўскім намёце, там было 3 чалавека, якія рускую мову вельмі добра ведаюць, так. Яны зразумелі гэта польскае слово, таксама мы ўсе скокнули. Вось, а 2 дзяўчыны з того намёта, яны нават нічога не зразумелі. А што было? Ну, поляк кричить можно. І Одрі з Швецыі сказала, што ўсё гэта добра, але можна да вас нейкая просьба.
калі ласка, у наступны раз казаць не гэтае слово, якое вы сказалі, вось это польскае, а калі ласка па-ангельску, ці яшчэ як, таму што калі вы будзеце спаць, а я буду штурхаць вашу платку і крычаць ля ухс, як там, да, то вы таксама нічога не зразумееце, так? Вось і таму мы потом вырашылі, што так, на сваіх мовах усе, калі ласка, напішыце і прамовіце, як будзе мядзведзь. Таму што ў паніцы, хутчэй за ўсё, вы не будзеце крычаць гэта слово па-ангельску, вы будзеце казаць яго на сваёй роднай мове. Такі цікавы арктычны досвед экспедыцыі, вывучыць мядзведзь на розных мовах. Гэта, мабыць, сказваецца маё лінгвістычнае мінулае, але мне падаецца, што мараль гэтай гісторыі ў тым, што вывучэнне замежных моў часам можа быць і пытаннем выжывання. А вы б на якой мове крычалі, калі б сустрэлі мядзведзя? Былі яшчэ гісторыі, якія прымушаюць задумацца. Напрыклад, са спадарыняй арнітолагам Настай Кузьмянковай мы паразважалі пра тое, з якімі этычнымі дылемамі можа сутыкнуцца навуковец. А што там з дрофамі? Так, зараз я яшчэ працую ў Казахстане у праекце з драфой красоткай. Ёсць такая праблема беларускай мовы, што не ўсе віды птушак перакладзены проста на яе. Красуня? Пытанне, так, я вот думаю, што гэта, пэўна, будзе тады драфа красуня. Я б так пераклала, яна тады яшчэ мілей, чым па-руску гучыць. Ну, так. Хаця, калі вы пагугліце, паглядзіце, што яна выглядае даволі дзіўна, як усе дрофы. І красуня, яна таму, што у самца у весновы перыяд, калі ён шукае сабе самку, а, дарэчы, некалькі самак, як мага больш, бо яны так, яны полігамныя, у яго адрастаюць на шыі такі прыгожыя перы, такі як каўнерчык, і ён, калі атакуюць, то ён яго задзіраюць як бы наверх, падымаюць усе гэтыя перышкі, і атрымліваецца, што птушка сама такая карычневенькая, а вось гэты каўнерчык, ён белы, вельмі такі прыгоженькі, і такія перы вельмі прыгоженькія, ажурненькія, і вось ты глядзіш у стэп, і бяжыць такая вось эта птушечка, і зверху такі белы такі парасончык, помпончик перасоўваецца па стэпу, і у гэтым як бы сваім стане ён кажа як бы усім дзяўчынкам навокал, што бачыце, мне перы адраслі. Гэта значыць, я моцны самец. Добрая генетыка. Вось. Ну і мы займаемся вось улікамі яе, вешаем перадатчыкі на пэўных птушак, каб потым сачыць, як яны там мігруюць і што з імі адбываецца. Шукаем гнёзды, сочым за вывадкамі, карцей. Вось так увесь цыкл жыццёвы гэтай драфы мы адсочваем. А чаму яна такая важная? Ну, это чырвона-кніжны від. Ён же прилетае вось у Казахстан з Афрыкі, з Саудаўскай Аравіі, і вось у Казахстане яна ахоўваецца. Пацярпела яна зноў жа ад палявання, конечно ж. І зараз гэта абмежавана, зразумела, але вось у тым праекце, дзе я працую, там такая ёсць агаворачка, што ён як бы фінансуецца грошамі арабскіх шэйхаў. Ух ты! І яны, конечно, гэта робяць не проста, каб захаваць драфу, а каб такі захаваць, і каб ім дазволілі трошкі на яе папаляваць, конечно ж. Ну і вось, і толькі вось яны могуць часам там папаляваць, і наша праца таксама складаецца ў тым, каб праверыць гэтыя папуляцыі, за якімі мы сочым, там, дзе мы працуем, там ніхто не палюе, гэта вось такая мадэльная пляцоўка, іх там некалькі. І вось мы назіраем, як яны сябе адчуваюць, ці там зніжаецца колькасць, ці павялічваецца. І тады ўжо там ёсць яшчэ навукоўцы, якія потым усё гэта аналізуюць, дадзеныя, якія мы ім збіраем у палях, і кажуць, што ну вось, гэтай восенню, напрыклад, да, можаце вось настолькі дров паліваць. Наступнай восенню будзе менш, альбо больш. Залежыць ад таго, як себе пачувае папуляцыя. У нас яшчэ будзе пытанне гэтага выпуску, што звязвае спадарню арнітолага з арабскімі шэйхамі. Не, мяне з імі нічога больш не звязвае. Акрамя таго, што гэта вось такі праект, і ну, тут можна па-рознаму да гэтага ставіцца, як бы мне падаецца, гэта класна, што яны выдаткоўваюць на гэта грошы. Зразумела, шкурны інтарэс, гэта да. Лепей там, калі б яны не палівалі, чорт яго ведае, шчыра кажучы. Гэта пытанне.
То бок так, ёсць такі як бы вось момант, што трэба вырашыць для сябе, ці табе такое падыходзіць. Но я пакуль першыя гады працую, я вось збіраю інфу. Ты калі пачынаеш працаваць, табе як бы не расказваюць, як там што адбываецца, наколькі там это ўсё этычна ці не этычна. Вось, пакуль што я назіраю і так прыслухоўваюся да сябе, тому што праект вельмі цікавы, там, ну, як бы у цябе ёсць такія добрыя магчымасці, шмат чаго паспрабаваць, шмат у чым паўдзельнічаць, і сама наша каманда суперкласная, якая там працуе, эколагаў, хто іх лічыць, там, усё гэта вешаць, перадатчыкі, туды-сюды. І ўвосень мы яшчэ выпускаем птушак з няволі, на якіх вырасцілі ў няволі, у дзікую прыроду, і як бы гэта вельмі цікава. Ну так, і магчыма, калі б не было вызначэння таго, што птушка ўжо ў такім стане, не было б забароны на паляванне, то было б яшчэ горш. А так, як бы, хтосьці можа, хтосьці не можа. Я зараз падумала, што вось дров можна называць драфа-прыгажун, калі табе давядзецца рэгістраваць беларускую назву. Чаму, калі прыгажуня, то менавіта дзяўчына? Нам бы цікава было пачуць, але зразумела, зноў жа, у этычнай форме, што вы думаеце наконт гэтай сітуацыі? Дарэчы, пра думкі. У нас у кожным выпуску была нейкая мараль. І звычайна гэта была мараль не столькі навуковая, колькі такая агульнажыццёвая. Напрыклад, сярод іншага мы часта размаўлялі пра важнасць крытычнага мыслення, што варта не толькі давяраць, але і правяраць. Дарэчы, гэта датычыць і нашага падкаста. Таму што мы намагаліся не рабіць памылак, але яны ёсць асабліва моўныя і могуць быць і іншыя. Так, заўсёды ёсць такая рызыка. І да таго ж я б хацеў яшчэ падкрэсліць, што заўсёды ёсць нейкая мяжа паміж навуковымі фактамі і асабістымі каштоўнасцямі і поглядамі даследчыка. Вось калі мы размаўляем пра рэчы накшталт, трэба крытычна ставіцца да грынвошынга, трэба патрабаваць адказнасці ад карпарацый. Гэта ўжо не навуковае суджэнне, гэта ўжо грамадзянская пазіцыя. Так, у навукоўцаў таксама ёсць грамадзянская пазіцыя, нават у біёлагаў, таму што гэта цесна звязана з іх працай. Калі даследуеш прыроду, не дзіўна, што хочаш яе абараняць. Так, Аня, я цалкам з табой згодна, і гэта не толькі спецыфіка біёлагаў, гэта так працуе ў розных навуках, але сутнасць у тым, што ёсць розніца паміж аб'ектыўнымі фактамі і нейкімі маральнымі прадпісаннямі, на якія тыя факты нас натхняюць. Вось у філасофіі ёсць такі прынцып Юма. Ён па-ангельску яшчэ называецца «is art problem». Раскажы. Ага. Калі я вучыўся ў аспірантуры, прыляцеў да нас аднойчы Карлсон. Это як? Літаральна. Прафесар філасофіі Ісландскага універсітэта Мікаэль Карлсон прыляцеў да нас прачытаць курс пра шатландскага філосафа Дэвіда Юма. І вось гэты Юм прапанаваў у свой час такую думку, што на базе фактаў, то бок сцвярджэнняў, якія адказваюць на пытанне, што ёсць у рэчаіснасці, немагчыма вывесці наказы ці прадпісанні, то бок сцвярджэнні, якія адказваюць на пытанне, што мы павінны рабіць. То бок, калі мы кажам, трэба скарачаць спажыванне, фактычная частка ў нас такая. Мы ведаем, што нарошчванне спажывання прыводзіць да павелічэння колькасцю выкідаў, і гэта шкодзіць навакольнаму асяроддзю. Менавіта так. Вось гэтая частка фактычная, але з яе яшчэ не атрымліваецца лагічнай высновы, што трэба скарачаць спажыванне. Каб прыйсці да такой высновы, трэба падзяляць ідэю аб тым, што наш сённяшні камфорт менш важны, чым выжыванне нашай планеты і нашых нашчадкаў. А чаму ён менш важны? Гэта ўжо пытанне, на якое чыста лагічна нельга адказаць. Гэта пытанне каштоўнасцяў і поглядаў. Ну так. Таму што хтосьці іншы можа сказаць, не, самае галоўнае гэта эканоміка, трэба нарошчваць эканоміку, ствараць новыя працоўныя месцы, нарошчваць вытворчасць, а дзеля гэтага трэба нарошчваць і спажыванне. І тады, можа, нейкія грошы застануцца нават эколагам на даследаванне, што рабіць з наступствамі гэтага ўсяго. Ці хтосьці можа проста падзяляць прынцып Людовіка XV «Après nous le déluge», пасля нас хоць патоп. Магчыма і патоп. Я да таго гэта кажу, што калі вы глядзіце ці слухаеце нейкіх навукоўцаў ці папулярызатараў навукі, у тым ліку нас, варта заўважаць, дзе скончваюцца навуковыя факты і дзе пачынаюцца такія прадпісанні ці маральныя суджэнні, і наколькі яны суадносяцца з вашымі поглядамі і прынцыпамі. Гэта, дарэчы, вельмі слушная заўвага, Міша.
Я думаю, гэта і будзе мараллю нашага апошняга выпуску. Так, мараль пра мараль. Дзякуй вялікі, што слухалі нас і дасылалі нам пытанні. Працягвайце іх дасылаць, таму што мы на сувязі ў сацыяльных сетках і збіраем вашыя пытанні для наступных сезонаў. Таму да новых сустрэч. Да новых сустрэч. Буль-буль-буль, буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль, буль-буль-буль-буль.